Сем сакраментаў касцёла. Размова з ксяндзом-канонікам Юрыем Санько. Хвала Христу! Вітаем вас, ксёндз Юрый. Сёння зноў у эфіры праграма «Сем сакраментаў касцёла» і наша сённяшняя тэма гучыць як кансэкрацыя. Хвала навекі, вітаю вас, паважаныя нашыя слухачы і гледачы. І я рады, што цыкл нашых праграм працягваецца. І зараз апошнія праграмы у нас ідуць пра сакраменталіі. І мы вернемся да сакраментаў, але вернемся ў верасні. Это будзе больш такія катехетычныя, літургічныя аспекты закранем сакраментаў, каб мы ведалі, як адбываюцца яны. Такая рэклама невялікая наперад. Анонс такі, так. І першае пытанне гэта, што ўвогуле значыць слова кансэкрацыя? Кансэкрацыя гэта значыць прысвячэнне, пасвячэнне. Калісьці яшчэ да нядаўнага часу слова кансэкрацыя выкарыстоўвалася ў дачыненні і да асоб, і, напрыклад, да будынкаў. Калі адбывалася пасвячэнне касцёла, алтара, казалі кансэкрацыя касцёла. Гэта значыць, што прысвячэнне гэтага будынка для Божага служэння. Прысвячэнне алтара для таго, каб на ім адпраўлялася Эўхарыстыя і іншыя сакраменты. Сёння больш прынята, калі слова кансэкрацыя выкарыстоўваецца ў дачыненні да асобы, толькі да асобы. Вось это выключнае прысвячэнне, калі чалавек публічна прысвячае Богу захаванне евангельскіх парад, менавіта чысціні, убоства і паслухмянасці. Ён аддае сябе на служэнне Богу і людзям. А хто такія кансэкраваныя асобы? Кансэкраванымі асобамі мы называем, напрыклад, сясцёр законных, братоў законных, айцоў манахаў. Мы называем кансэкраванымі асобамі, якія развіваюцца менавіта ў манаскіх супольнасцях. Таксама ёсць нават вылучаны дзень у літургіі касцёла 2 лютага, калі адзначаем сусветны дзень кансэкраванага жыцця. А як і калі кансэкрацыя адбываецца? Калі мы кажам пра кансэкрацыю, яна мае больш такое шырокае значэнне, таму што нават калі мы возьмем манаскае жыццё, яно адбываецца такое паступовае уваходжанне ў гэтую кансэкрацыю. Таму што малады чалавек, які прыходзіць, ці гэта хлопец, ці гэта дзяўчына, якія уступаюць у манаскую супольнасць, пачынаюць ёй развівацца, паглыбляць сваю духоўнасць, яны не адразу становяцца кансэкраванымі асобамі. Яны праходзяць пэўную падрыхтоўку, таму што гэта прысвяціць усё сваё жыццё на служэнне Богу і людзям. І, канешне, у розных манаскіх супольнасцях яно па-рознаму выглядае. Ёсць навіцат, пастулат, гады фармацыі, ёсць часовыя шлюбы, ёсць ужо вечныя шлюбы, калі на ўсё жыццё чалавек вырашае гэтаму аддацца гэтай кансэкрацыі, прысвячэнню. Дзякуй. А вось яшчэ такое цікавае пытанне. Дзявіцы кансэкраваныя, які сэнс іх паклікання і наогул ці існуюць яны ў Беларусі? Складана мне сказаць, такое пытанне некалькі гадоў таму уздымалася, каб такія людзі свецкія, гэта жанчына, якая жыве у свецкім у міру, ходзіць на звычайную працу, але вось яна жадае таксама захоўваць у сваім жыцці гэтыя правілы, жыць у цэлібаце, цалкам прысвяціць сваё жыццё Богу, і такім чынам яна прысвячае, ахвяруе сябе. Для яе выбірае сабе за мужа, выбірае сабе Хрыста і захоўвае убоства, паслухмянасць касцёлу, захоўвае чысціню. Мне складана сказаць, я не ведаю, асабіста не ведаю, не сустракаўся ні з адной кансэкраванай жанчынай, якая была урачыста. Мы памятаем, што кансэкрацыя, як ужо сказаў, што гэта урачыстая, публічная прыняцце на сябе. Не проста, што нехта вырашыў жыць сабе
так захоўваючы вось гэтыя нормы, все, я буду жыць. Не, тут менавіта ідзе мова пра публічнае. Калі публічна чалавек прымае на сябе такія пастановы. Такое будзе асабістае пытанне, калі ўжо тут тэма такая як кансакрацыя, ці была у вас калі-небудзь такая думка, што вы хацелі пайсці ў манахі? Ўсё распачыналася менавіта з такога паклікання манаскага, з жадання, цікавасці. Гэта тут больш мова ідзе пра такую цікавасць. Сапраўды, першы раз, калі я пашоў першую пілігрымку, то ў 9 класе, мяне вельмі захапілі монахі, якія з намі ішлі. Гэта былі браты капуцыны, і так разважаючы. Я нават думаў крочыць менавіта шляхам манаскага жыцця, таму што, канешне, як для юнака, можа, больш прываблівала такі стыль жыцця, вопратка, хабіт, да? Таму што, у той час яшчэ так не углубляўся і не ведаў, напрыклад, харызматаў, да, па якіх яны жывуць. Тут тады мова шла больш пра такі асабісты прыклад таго айца, які з намі ішоў у пілігрымцы. І, канешне, былі такія думкі, сапраўды скажу, але вырашыў распачаць сваё жыццё з фармацыі семінарыйнай. Таму ксёндз пробашч, ён мне параіў, сказаў, што ты можаш адвучыцца ў семінарыі, а пазней ужо вырашыць, дзе далей будеш, у якой супольнасці будеш развівацца. Ці застанешся, напрыклад, дыцэзіяльным святаром, ці пажадаеш сваё жыццё, напрыклад, развіваць духоўнае жыццё ў манаскай супольнасці. Это ўжо будзе твой выбар. І так здарылася, што адвучыўшыся ў семінарыі, я вырашыў служыць нашай дыяцэзіі, у нашай дыяцэзіі, і застаўся, і вось ужо амаль 15 гадоў з'яўляюся святаром Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі. І гэта вельмі добра. Вось, таму што ўсё роўна шмат каго яшчэ цікавіць, таму што так, як вы такі прадстаўнік, вы пробыш касцёла Святой Тройцы, Святого Роха на Залатой Горцы, які ордэн монахінь у нас служыць? Ад самага пачатку, з 94 года, калі было дазволена касцёлу, разам з, таму што была зала філармоніі на Залатой Горцы, гэта была малая зала філармоніі з 86 года, калі асноўная філармонія была на рэстаўрацыі, касцёл адрамантавалі, і там была малая зала. Але з 94 года, нават раней, таму што з 94 года ў нас кнігі хросту, а ёсць сведчанне з 91 года, людзі маглі маліцца ўжо ў святыні, парафія як бы дзяліла. Да? І былі розныя моманты, калі іх застаўлялі купляць білеты, каб увайсці, калі не дазвалялі, але людзі ўжо ўвайшоўшы, яны ўжо, канешне, і клапаціліся пра будынак, пра святыню, так, як быццам гэта святыня. І што значыць як быццам? Як гэта святыня. І таму у іх перажываннях, у іх пачуццях філармонія была той арганізацыя, якая карысталася касцёльным будынкам. І з 91 года ў нашай парафіі служаць сёстры дамініканкі. І гэта сапраўды вялікая ласка. Я удзячны Богу за тое, што мне, як святару, таксама давялося супрацоўнічаць з імі, дакрануцца да іх духоўнасці. Таму што найлепш чалавек, канешне, спраўджваецца ў працы, у служэнні. І калі ў нас атрымоўваецца цудоўная каманда, калі мы сапраўды стараемся, каб парафія развівалася, і ў гэтым ёсць, напрыклад, як пробашчу такія дапаможнікі, як катэхеткі, як сёстры, як іншыя супрацоўнікі. Гэта вельмі важна, таму што парафія гэта не справа пробашча. Заданнем пробашча клапаціцца пра духоўны бок вернікаў, пра духоўнае развіццё вернікаў. А ўсё астатняе, таму што сёння адзін пробаш, заўтра другі пробаш, гэта нармальна, калі пробашчы змяняюцца, але калі ёсць моцная сама парафія, калі ёсць гэты моцны дух, то яна будзе развівацца і будзе клапаціцца аб тым, каб і святыня выглядала належным чынам, і каб адбывалася і катэхеза, і было гэтае развіццё.
Дякую. Ці кансакрація адбываецца на ўсё жыццё. Ці бываюць такія выпадкі, ну што, напрыклад, вось вырашае змяніць жыццё сваё жанчына і вырашае выйсці замуж. Што тады? Адбываюцца такія здарэнні, што таксама як і ў святарскім жыцці, што калі чалавек пастанаўляе распачаць свецкае жыццё, канешне, так як і ў святарскім пішацца дазвол. Святарства застаецца на ўсё жыццё. Ты пішаш дазволы, касцёл здымае з цябе абавязак захавання нормаў чысціні, захавання ўбоства і паслухмянасці. Ты проста пачынаеш жыць як свецкі чалавек, канешне, гэта такі непросты момант, таму што ўсё ж фармацыя таксама дае такі асаблівы адбітак у жыцці, калі чалавек разумее, што ён павінен служыць Богу і людзям, але можа рознае здарыцца. Ёсць такія выпадкі, калі святар ідзе ў свецкае жыццё, і мы ўжо пра гэта разважалі. І калі сястра законная ці брат законны таксама вырашае далей развівацца духоўна у свецкім жыцці, выконваючы свецкія абавязкі, працуючы на свецкай працы, так сказаць можна. Гэта было апошняе пытанне нашай праграмы. Вялікія вам дзякуй, ксёндз Юрый. Мы нагадуем вам, што ў нашым эфіры вы маглі глядзець і слухаць праграму «7 сакраментаў касцёла», і мы, так сказаць, можна сказаць, сувядоўцы Надзея Бука і пробыш касцёла Святой Троіцы Святого Роха на Залатой Горцы, ксёндз канонік Юрый Санько. Да сустрэчы ў наступным эфіры. З Богам. З Богам. Да сустрэчы. 7 сакраментаў касцёла. Размова з ксяндзом-канонікам Юрыем Санько.